Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Раздзел 1. Тры падарункі д'Артаньяна старэйшага. У першы панядзелак красавіка 1625 года рынкавы гарадок Мэн-сюр-Луар, у якім нарадзіўся аўтар рамана аб ружы, здавалася, перажыў такую рэвалюцыю, нібы гугеноты толькі што ператварылі яго ў другую Ла-Рашэль. Многія гараджане, бачачы, як жанчыны бягуць па галоўнай вуліцы, плачуць пакінутыя ля адчыненых дзвярэй дзеці, паспяшаліся надзець кірасы і, падмацоўваючы сваю некалькі няўпэўненую мужнасць мушкетам або стрэльбай, накіроўваліся да гасцініцы «Вясёлы млынар», перад якой сабіралася, павялічваючыся з кожнай хвілінай, кампактная група, крыклівая і поўная цікавасці. У тыя часы паніка была звычайнай справай, і не праходзіла і дня, каб які-небудзь горад не адзначаў у сваіх архівах падзею падобнага роду. Была шляхта, яна ж дваране, якія ваявалі адзін з адным. Быў кароль, які ваяваў супраць кардынала. Была Іспанія, якая ваявала супраць караля. Тады, у дадатак да гэтых схаваных або публічных, таемных або адкрытых войнаў, існавалі разбойнікі, жабракі, гугеноты, ваўкі і нягоднікі, якія ваявалі з усімі запар. Гараджане заўсёды ахвотна браліся за зброю супраць злодзеяў, ваўкоў або нягоднікаў, часта супраць шляхты або гугенотаў, часам супраць караля, але ніколі супраць кардынала або Іспаніі. Гэтая звычка прывяла да таго, што ў згаданы першы панядзелак красавіка 1625 года гараджане, пачуўшы шум і не ўбачыўшы ні чырвона-жоўтага сцяга, ні ліўрэі герцага дэ Рышэльё, накіраваліся да гасцініцы «Вясёлы млынар». Калі яны прыбылі туды, прычына шуму стала відавочная для ўсіх. Малады чалавек. Мы можам хутка накідаць яго партрэт. Уявіце сабе 18гадовага Дон Кіхота. Дон Кіхота без даспехаў, без кальчугі, без набедрнікаў. Дон Кіхота, апранутага ў ваўняны камзол, сіні колер якога ад надбывацення сярэдняе паміж рудым і нябесна-блакітным. Твар доўгі і смуглявы, выбітныя скулы, прыкмета хітрасці. Сківічныя мышцы празмерна развітыя. Неад'емная прыкмета, па якой можна адразу вызначыць гасконца, нават калі на ім няма берэта, а малады чалавек быў у берэце, упрыгожаным падабенствам пяра. Вочы адкрытыя і разумныя. Нос кружкаваты, але тонка акрэслены. Рост занадта высокі для юнака і недастатковы для сталага мужчыны. Нявопытны чалавек мог бы прыняць яго за фермерскага сына ў падарожжа, калі б не доўгі меч, а дакладней шпага, якая, звісаючы са скураной перавязі, ударалася аб лыткі свайго ўладальніка, калі ён ішоў пешшу, і кранала грыву яго каня, калі ён ехаў верхам. У нашага маладога чалавека быў конь, за якім усе і назіралі. Гэта быў біаранскі поні, ад 12 да 14 гадоў, жаўтлява-рудай масці, з аблезлым хвастом і апухлымі нагамі. Конь гэты, хоць і ішоў, апусціўшы морду ніжэй каленяў, што вызваляла вершніка ад неабходнасці нацягваць муштук, тым не менш прымудраўся пераадольваць свае 8 лье ў дзень. Гэтыя якасці каня былі, на жаль, настолькі заслоненыя яго няскладным выглядам і дзіўнай афарбоўкай, што ў тыя гады, калі ўсе ведалі толк у конях, з'яўленне вышэйзгаданага біаранскага каня ў Мэне, куды ён уступіў з чвэрць гадзіны таму, праз вароты Бажансі, зрабіла такое неспрыяльнае ўражанне, што накінула цень і на самога вершніка. І гэта было тым больш хваравіта ўспрынята маладым д'Артаньянам, так звалі гэтага новага Дон Кіхота, які сядзеў на новым расінанце, бо ён не мог схаваць ад самога сябе недарэчны выгляд, які надаваў яму такі конь, якім бы добрым наезнікам ён ні быў. Таму ён глыбока ўздыхнуў, прымаючы ў падарунак каня ад спадара д'Артаньяна старэйшага. Яму было вядома, што такая жывёла каштавала 10-20 ліўраў, але словы, якімі суправаджаўся падарунак, былі вышэй за ўсякі кошт. «Сыне», — сказаў стары гасконец на той чыстай біаранскай гаворцы, ад якой Генрых IV не мог адвыкнуць да канца сваіх дзён. «Гэты конь нарадзіўся ў доме твайго бацькі, каля 13 гадоў таму, і з тых часоў застаецца ў ім, што павінна прымусіць цябе палюбіць яго. Ніколі не прадавай яго,
дай яму спакойна і з гонарам памерці ў старасці. І калі ты адправішся з ім у паход, турбуйся аб ім гэтак жа, як аб старым слузе. Пры двары, пры ўмове, што табе калі-небудзь выпадзе гонар пабываць там, працягваў Д'Артаньян старэйшы. Гонар, на які, памятай, дае табе права твоё старажытнае шляхецтва. Годна падтрымлівай сваё шляхетнае імя, якое годна насілі твае продкі на працягу 500 гадоў, як дзеля сябе самога, так і тваіх блізкіх. Пад апошнім я маю на ўвазе тваіх сваякоў і сяброў. Не цярпі нічога ні ад каго, акрамя спадара кардынала і караля. Толькі дзякуючы сваёй мужнасці, прашу заўважыць, толькі дзякуючы сваёй мужнасці дваранін у нашыя дні можа дамагчыся поспеху. Той, хто хоць на секунду замарудзіцца, магчыма, згубіць выпадак, які ў гэтую самую секунду быў паднесены яму лёсам. Ты малады. Ты павінен быць адважным па двух прычынах. Па-першае, таму што ты гасконец, а па-другое, таму што ты мой сын. Ніколі не бойся сварак, а шукай прыгод. Я навучыў цябе карыстацца шпагай. У цябе жалезныя мускулы, сталёвае запясце. Уступай у бой з любой нагоды, змагайся на дуэлях, тым больш, што дуэлі забароненыя, і, такім чынам, трэба быць удвая больш мужным, каб біцца. Мне няма чаго даць табе, сыне, акрамя 15 манет ікю, майго каня і парадаў, які ты толькі што пачуў. Твая маці дадасць да іх рэцэпт аднаго бальзаму, які яна купіла ў цыганкі, і які валодае цудоўнай уласцівасцю вылечваць усе раны, якія не закранаюць сэрца. Карыстайся ўсімі перавагамі і жыві доўга і шчасліва. Мне застаецца дадаць толькі адно слова, і гэта для таго, каб прывесці табе прыклад. Не мой, паколькі сам я ніколі не з'яўляўся пры двары і прымаў удзел у рэлігійных войнах толькі ў якасці добраахвотніка. Я кажу пра спадара дэ Трэвіля, які раней быў маім суседам і ў дзяцінстве меў гонар быць таварышам па гульнях нашага караля Людовіка XIII. Хай захоўвае яго Гасподзь. Часам іх гульні перарасталі ў двубоі, і ў гэтых бітвах кароль не заўсёды апыняўся мацней. Удары, які ён атрымліваў, значна павялічвалі яго павагу і сяброўства да спадара дэ Трэвіля. Пазней, падчас першай сваёй паездкі ў Парыж, спадар дэ Трэвіль біўся з іншымі асобамі 5 разоў. Пасля смерці нябожчыка караля і да паўналецця маладога, не лічачы войнаў і паходаў, 7 разоў, а з дня гэтага паўналецця і да нашых дзён разоў 100. Так што, нягледзячы на эдыкты, пастановы і дэкрэты, вось ён, капітан мушкецёраў, гэта значыць кіраўнік легіёна Цэзараў, якога кароль вельмі паважае, якога баіцца кардынал. А ён мала чаго баіцца, як усім вядома. Больш за тое, спадар дэ Трэвіль зарабляе 10 000 ЭКЮ ў год. Такім чынам, ён належыць да знаці. Ён пачаў гэтак жа, як і ты. Адпраўляйся да яго з гэтым лістом і зрабі яго сваім прыкладам, каб ты мог паступаць так жа, як ён. Пасля чаго спадар Д'Артаньян старэйшы апяразаў сына сваёй уласнай шпагай, пяшчотна расцалаваў яго ў абедзве шчакі і блаславіў. Выйшаўшы з бацькоўскіх пакояў, малады чалавек знайшоў сваю маці, якая чакала яго са знакамітым рэцэптам, які, мяркуючы па прыведзеных вышэй бацькоўскіх парадах, яму неабходна было б ужываць часта. Развітанне з гэтага боку было больш доўгім і далікатным, чым з другога. Не тое, каб спадар Д'Артаньян не любіў свайго сына, які быў яго адзіным сынам, але спадар Д'Артаньян быў мужчынам, і ён палічыў бы нявартым мужчын даваць волю сваім пачуццям. Спадарня Д'Артаньян была жанчынай і, больш за тое, маці. Яна шмат плакала. І, да гонару спадара Д'Артаньяна малодшага, як не стараўся ён захаваць вытрымку, годную будучага мушкецёра, пачуцці ўзялі верх, і ён праліў шмат слёз, якія, і то з вялікай цяжкасцю, яму ўдалося схаваць толькі напалову. У той жа дзень малады чалавек адправіўся ў шлях, узброены 3 бацькоўскімі падарункамі, якія складаліся, як мы ўжо казалі, з 15 ЭКЮ, каня і ліста да спадара дэ Трэвіля, а таксама парадаў у дадатак. Такім чынам, Д'Артаньян быў маральнай і фізічнай дакладнай копіяй героя Сервантеса, з якім мы з такой радасцю параўналі яго, калі наш абавязак гісторыка паставіў нас перад неабходнасцю намаляваць яго партрэт. Дон Кіхот прымаў ветракі за волатаў, а авечак за арміі. Д'Артаньян успрымаў кожную усмешку як абразу, а кожны погляд як правакацыю,
з-за чаго ад тарба да мэна яго кулак пастаянна сціскаўся, а рука ляжала на рукаяці шпагі. І ўсё ж кулак не апускаўся на сківіцы, а шпагу не вымалі з похваў. Не той, каб выгляд няшчаснага поні не выклікаў шматлікіх усмешак на тварах мінакоў. Але так, як на баку гэтага каня бразгаў меч прыстойнай даўжыні, а над гэтым мячом зіхацеў погляд, хутчэй люты, чым пагардлівы, то гэтыя мінакі стрымлівалі сваю весялосць. Або, калі весялосць брала верх над разважлівасцю, яны стараліся смяяцца толькі адным бокам твару, падобна старажытным маскам. Такім чынам, Д'Артаньян заставаўся велічным і некранутым у сваёй успрымальнасці, пакуль не прыехаў у гэты няшчасны горад Мэн. Але там, калі ён злазіў з каня каля брамы вясёлага млынара, і ніхто, ні гаспадар, ні лёкай, ні конюх, не падышоў, каб прытрымаць яму стрэмя або адвесці каня, Д'Артаньян заўважыў адкрытае акно на першым паверсе арыстакрата, добра складзенага і высокага, хоць і з даволі суровым выразам твару. Гэты чалавек гутарыў з двума людзьмі, якія, здавалася, слухалі яго з павагай. Д'Артаньян, па сваім звычаі, цалкам натуральна падумаў, што яны размаўляюць пра яго, і прыслухаўся. На гэты раз Д'Артаньян памыліўся толькі часткова. Сам ён не падвяргаўся абмеркаванню, але яго каня абмяркоўвалі. Арыстакрат, здавалася, пералічваў слухачам усе вартасці каня. І, як ужо было сказана, слухачы, відаць, мелі вялікую павагу да апавядальніка і раз-пораз разражаліся рогатам. Цяпер, калі ўзгадаць, што адной напаўсмешкі было дастаткова, каб абудзіць запальчывасць маладога чалавека, можна лёгка ўявіць сабе эфект, выраблены на яго гэтай гучнай весялосцю. Тым не менш, Д'Артаньяну захацелася лепей разгледзець знешнасць гэтага дзёрзкага чалавека, які насміхаўся над ім. Ён скіраваў свой напышлівы погляд на незнаёмца і ўбачыў перад сабой мужчыну гадоў 40-45 з чорнымі пранізлівымі вачыма, бледным тварам, рэзка акрэсленым носам і чорнымі вусамі прыгожай формы. Ён быў апрануты ў камзол і панчохі фіялетавага колеру, з аксельбантамі таго ж колеру, без якіх-небудзь іншых прыгожванняў, акрамя звычайных разрэзаў, скрозь якія віднелася кашуля. Гэты камзол і панчохі, хоць і былі новымі, памяліся, як дарожная вопратка, якую доўгі час складалі ў чамадан. Д'Артаньян зрабіў усе гэтыя заўвагі з хуткасцю самага ўважлівага назіральніка. І, несумненна, інстынктыўна адчуў, што гэтаму незнаёмцу наканавана аказаць вялікі ўплыў на яго далейшае жыццё. І вось у момант, калі Д'Артаньян пільна паглядзеў на двараніна ў фіялетавым камзоле, той вымавіў адну з сваіх самых прыскіплівых і глыбакадумных заўваг аб бяранскім поні. Абодва яго суразмоўцы засмяяліся яшчэ гучней, чым раней, а сам ён, насуперак свайму звычаю, дазволіў сабе злёгку усміхнуцца. Калі аўтару будзе дазволена спажыць такі выраз. Бледным падабенствам усмешкі. На гэты раз сумневаў быць не магло. Д'Артаньян быў пакрыўджаны па-сапраўднаму. Перапоўнены гэтага пераканання, ён насунуў капялюш на вочы і, імкнучыся адпавядаць прыдворным манерам, якім навучыўся ў Гасконе ў маладых вандруючых дваран, рушыў наперад, паклаўшы адну руку на эфес шпагі, а другую ўпёршы ў сцягно. На жаль, па меры прасоўвання наперад, яго гнеў павялічыўся з кожным крокам. І замест належнай вытрымкі і ўзнёслай прамовы, якую ён падрыхтаваў у якасці прэлюдыі да свайго выкліку на дуэль, у яго на кончыку языка не вярцелася нічога, акрамя грубых выразаў, якія ён суправаджаў раз'юшаным жэстам. «Пане, вы, пане, які хаваецца за гэтай аканіцай! Так, вы, пане, скажыце мне, над чым вы смяецеся, і мы пасмеемся разам». Дваранін павольна перавёў погляд з каня на яго гаспадара, як быццам яму патрабаваўся некаторы час, каб пераканацца, ці сапраўды яму адрасаваныя гэтыя дзіўныя папрокі. Затым, калі ў яго не засталося ніякіх сумневаў на гэты конт, бровы яго злёгку выгнуліся. На твары з'явіўся выраз іроніі, і з неапісальным нахабствам ён адказаў Д'Артаньяну: «Я звяртаўся не да вас, пане». «Але я звяртаюся да вас», — запярэчыў малады чалавек, яшчэ больш раздражнёны гэтай сумесю нахабства і добрых манер,
ветлівасці і пагарды. Незнаёмец зноў зірнуў на яго з лёгкай усмешкай і, адышоўшы ад акна, павольным крокам выйшаў з гасцініцы, пасля чаго спыніўся перад канём, за 2 крокі ад Д'Артаньяна. Яго спакойныя манеры і іранічны выраз твару яшчэ больш развесялілі тых, з кім ён размаўляў, і хто ўсё яшчэ стаяў каля акна. Д'Артаньян, убачыўшы, што ён набліжаецца, выцягнуў шпагу на фут з похваў. Гэты конь, несумненна, сапраўдная кветка-казялец па свайму колеру, ці, дакладней, быў ёй у маладосці, казаў незнаёмец, працягваючы пачатую размову і звяртаючыся да сваіх слухачоў, якія стаялі каля акна, не звяртаючы ні найменшай увагі на раздражненне Д'Артаньяна, які, аднак, стаяў паміж ім і імі. Гэты колер вельмі добра вядомы ў батаніцы, але да гэтага часу вельмі рэдка сярод коней. Ёсць людзі, якія смеюцца з каня, але не асмеляцца пасмяяцца з гаспадара, раз'юшана ўсклікнуў юны пераймальнік Трэвіля. Я не часта смеюся, пане, адказаў незнаёмы. Як вы можаце заўважыць па выразе майго твару? Але тым не менш, я захоўваю свой права смяяцца, калі мне заманецца. А я, усклікнуў Д'Артаньян, нікому не дазволю смяяцца, калі мне гэта непрыемна. На самай справе, пане, працягваў незнаёмец больш спакойным тонам, чым калі-небудзь. Вы цалкам маеце рацыю. І, павярнуўшыся на абцасах, сабраўся вярнуцца ў гасцініцу праз парадныя дзверы, каля якіх Д'Артаньян, пад'язджаючы, заўважыў асядланага каня. Але не такі быў характар Д'Артаньяна, каб дазволіць выслізнуць ад яго чалавеку, які меў нахабства кпіць з яго. Ён выхапіў шпагу з похваў і рушыў услед за ім, крычучы: «Паварочвай, паварочвай, спадар жартаўнік, каб я не ўдарыў цябе ззаду». «Ударыў мяне?» — усклікнуў той, паварочваючыся на абцасах і гледзячы на маладога чалавека не толькі са здзіўленнем, але і з пагардай. «Ды ты, дружа, мусіць, вар'яцеў!» Затым, панізіўшы голас, нібы размаўляючы сам з сабой, ён працягнуў: «Гэта раздражняе». Якой гэта было б знаходкай для яго вялікасці, які паўсюль шукае адважных хлопцаў для вярбоўкі ў свае мушкецёры. Не паспеў ён дагаварыць, як Д'Артаньян кінуўся на яго з такой лютасцю, што, калі б ён спрытна не адскочыў назад, то, верагодна, пажартаваў бы ў апошні раз. Незнаёмец, зразумеўшы, што справа выходзіць за рамкі жартаў, агаліў шпагу, адсалютаваў свайму суперніку і сур'ёзна насцярожыўся. Але ў той жа момант двое яго слухачоў у суправаджэнні гаспадара накінуліся на Д'Артаньяна з палкамі, рыдлёўкамі і абцугамі. Гэта прывяло да такога хуткага і поўнага спынення атакі, што праціўнік Д'Артаньяна, у той час як той паварочваўся, каб сустрэць гэты град удараў, з той жа дакладнасцю ўклаў сваю шпагу ў ножны і замест акцёра, якім ён ледзь было не стаў гледачом бою, часткай якога ён не быў. Незнаёмец трымаўся сваёй звычайнай абыякавасцю, мармычучы, тым не менш: «Чума на гэтых гасконцаў! Пасадзіць яго на яго аранжавага каня і хай прыбіраецца дадому!» «Не раней, чым я заб'ю цябе, баязлівец!» — усклікнуў Д'Артаньян, стоячы тварам да сваіх 3 супернікаў, не адыходзячы ні на крок і па меры сіл адбіваючы ўдары, якія працягвалі градам сыпацца на яго. «Яшчэ адна гасканада!» — прамарматаў арыстакрат. «Клянуся гонарам, гэтыя гасконцы непапраўныя. Тады працягвайце танцаваць, раз ужо яму так хочацца. Калі ён стоміцца, і ён, магчыма, скажа нам, што з якога хопіць». Але незнаёмец не ведаў, з якім упартым чалавекам яму давялося мець справу. Д'Артаньян быў не з тых, хто просіць літасці. Такім чынам, стычка працягвалася яшчэ некалькі секунд, але ўрэшце рэшт Д'Артаньян выпусціў сваю шпагу, якая была пераломлена надвое ударам палкі. У той жа момант яшчэ адзін удар у лоб заваліў яго на зямлю, залітага крывёю і амаль страціўшага прытомнасць. Менавіта ў гэты момант да месца здарэння з усіх бакоў збегліся людзі. Гаспадар вясёлага млынара, баючыся наступстваў, з дапамогай сваіх слуг аднёс параненага на кухню, дзе яму была аказаная нязначная дапамога.
Што тычыцца двараніна, то ён зноў заняў сваё месца каля акна і з некаторым нецярпеннем азіраўся на натоўп, відавочна раздражнёны тым, што ён не разыходзіцца. «Ну, як там гэты вар'ят?» — усклікнуў ён, павярнуўся на стук адчыненых дзвярэй, які абвясціў аб з'яўленні гаспадара, калі той зайшоў спытацца, ці цэлы ён. «Ваша яснавяльможнасць жывыя і цэлыя?» — спытаў гаспадар. «О так, у поўным парадку, мой добры гаспадар. І я хацеў бы ведаць, што сталася з нашым маладым чалавекам». «Яму лепш», — сказаў гаспадар. «Але ён зусім страціў прытомнасць». «На самай справе», — сказаў дваранін. «Але перш чым страціць прытомнасць, ён сабраў усе свае сілы, каб кінуць вам выклік, і патрабаваў задавальнення на дуэлі, кідаючы гэты выклік». «Ды гэты хлопец, павінна быць, сам д'ябал уласнай персонай», — усклікнуў незнаёмец. «Не, яснавяльможны пане, гэта не д'ябал», — адказаў гаспадар з пагардлівай усмешкай. «Таму што, калі ён быў у непрытомнасці, мы парыліся ў яго сакваяжа і не знайшлі нічога, акрамя чыстай кашулі і 11 IQ, што, аднак, не перашкодзіла яму сказаць, калі ён быў у непрытомнасці, што калі б падобнае адбылося ў Парыжы, у вас былі б прычыны раскаяцца ў гэтым пазней». «У такім выпадку, — холодна заўважыў незнаёмец, — гэта павінна быць які-небудзь перапрануты прынц». «Я распавёў вам пра гэта, добры пане, — працягваў гаспадар, — каб вы былі напагатове». «Ён нікога не назваў у парыве эмоцый?» «Так, ён ляпнуў себе па кішэні і сказаў: «Паглядзім, што падумае спадар дэ Трэвіль пра абразу, нанесеную яго пратэжэ». «Спадар дэ Трэвіль?» — спытаў незнаёмец, прыслухоўваючыся. Ён паклаў руку сабе ў кішэню, прамаўляючы імя спадара дэ Трэвіля. «Такім чынам, мой дарагі гаспадар, пакуль ваш малады чалавек быў без прытомнасці, вы, я ўпэўнены, не прамінулі праверыць, што знаходзілася ў гэтай кішэні. Што ў ёй было?» «Ліст, адрасаваны спадару дэ Трэвілю, капітану мушкецёраў». «На самай справе?» «Менавіта так, як я меў гонар далажыць вашай яснавяльможнасці». Гаспадар, які не адрозніваўся асаблівай праніклівасцю, не заўважыў выраза, якія з'явіліся на фізіяноміі незнаёмца ад яго словаў. Той адарваўся ад акна, на падваконнік якога абапіраўся локцем, і нахмурыў бровы, як устрывожаны чалавек. «Д'ябал!» — прамармытаў ён сквозь зубы. «Няўжо Трэвіль нацкаваў на мяне гэтага гасконца? Ён вельмі малады, але ўдар мячом ёсць удар мячом, незалежна ад узросту таго, хто яго наносіць, і юнак выклікае менш падазрэнняў, чым мужчына старэй». І незнаёмец пагрузіўся ў задуменнасць, якая доўжылася некалькі хвілін. Часам досыць слабай перашкоды, каб разбурыць вялікія задумы. «Гаспадар, — сказаў ён, — ці не маглі б вы дзеля мяне пазбавіцца ад гэтага вар'яцкага хлапчука? Па сумленні кажучы, я не магу забіць яго, і ўсё ж, — дадаў ён з халодным пагрозлівым выразам твару, — ён мяне раздражняе. Дзе ён?» «У пакоі маёй жонкі на першым паверсе, дзе перавязваюць яго раны». «Яго рэчы і сумка з ім? Ён зняў камзол?» «Наадварот, усё на кухні. Але калі вас раздражняе гэты юны дурань, будзьце ўпэўненыя, так яно і ёсць. Ён выклікае беспарадкі ў вашай гасцініцы, з якімі прыстойныя людзі не могуць мірыцца. Ідзіце, выпішыце мне рахунак і паведаміце майму слузе». «Што, пане, вы так хутка нас пакінеце? Вы гэта выдатна ведаеце, бо я загадаў сядлаць майго каня. Хіба не паслухаліся майго загаду? Справа зроблена. Як, магчыма, заўважыў яснавяльможны пан, ваш конь стаіць каля вялікіх варот, асядланы да вашага ад'езду. Вось і добра. Тады рабіце, як я вам сказаў». «Што за чартоўшчына?» — сказаў сабе гаспадар. «Няўжо ён баіцца гэтага хлопчыка?» Але ўладны погляд незнаёмца прымусіў яго замаўчаць. Ён пакорліва пакланіўся і пайшоў. «Няма неабходнасці, каб гэты чалавек бачыў мілэдзі», — працягваў незнаёмец. «Яна хутка прыедзе, яна і так спазняецца. Мне лепш сесці верхам і паехаць ёй насустрач. Аднак я хацеў бы ведаць, што змяшчаецца ў гэтым лісце, адрасаваным Трэвілю». І незнаёмец, мармычучы нешта сабе пад нос, накіраваўся ў бок кухні.
Тым часам гаспадар, які не сумняваўся, што менавіта прысутнасць маладога чалавека прымусіла незнаёмца пакінуць яго жыллё, падняўся ў спальню сваёй жонкі і заспеў д'Артаньяна, які толькі што прыйшоў у сябе. Даўшы яму зразумець, што паліцыя паступіць з ім вельмі сурова за тое, што ён задумаў сварку з высокапастаўленым вяльможам, бо, на думку гаспадара, незнаёмец мог быць нікім іншым, як высокапастаўленым вельможам. Ён настаяў на тым, каб д'Артаньян, не гледзячы на сваю слабасць, устаў і сышоў як мага хутчэй. Д'Артаньян, амаль аглушаны, без камзола і з галавой, павязанай палатнянай павязкай, устаў і з дапамогай падштурхвання ад гаспадара пачаў спускацца па лесвіцы. Але, калі гасконец увайшоў у кухню, першае, што ён убачыў, быў яго праціўнік, які спакойна гутарыў ля падножкі цяжкай карэты, запрэжанай 2 буйнымі нармандскімі коньмі. Яго суразмоўніцай, галава якой была бачная ў акне карэты, была жанчына гадоў 20-22. Мы ўжо адзначылі, з якой хуткасцю д'Артаньян запамінаў выраз твару. Тады ён з першага погляду зразумеў, што гэтая жанчына маладая і прыгожая. Яе прыгажосць уразіла яго яшчэ больш таму, што яна зусім адрознівалася ад прыгажосці паўднёвых земляў, у якіх д'Артаньяну да гэтага часу даводзілася жыць. Яна была бледная і светлавалосая, з доўгімі валасамі, якія падалі на плечы, з вялікімі блакітнымі млявымі вачыма, ружовымі вуснамі і рукамі колеру алебастру. Яна ажыўлена гутарыла з незнаёмцам. У такім выпадку яго высокапреасвяшчэнства загадвае мне, пачала дама, неадкладна вярнуцца ў Англію і паведаміць яму, як толькі герцаг пакіне Лондан. А што тычыцца іншых маіх распараджэнняў? Спытала цудоўная падарожніца. Яны знаходзяцца ў гэтай скрынцы, якую вы не адкрыеце, пакуль не апыньцеся па той бок Ла-Манша. Вельмі добра. А вы? Што вы будзеце рабіць? Я вяртаюся ў Парыж. Што, не пакараўшы гэтага нахабнага хлапчука? Спытала дама. Незнаёмец хацеў нешта адказаць, але ў той момант, калі ён адкрыў рот, д'Артаньян, які ўсё чуў, імкліва пераступіў парог дзвярэй. Гэты дзёрзкі хлапчук карае іншых, усклікнуў ён. І я спадзяюся, што на гэты раз той, каго ён павінен пакараць, не выслізне ад яго, як раней. Не выслізне ад яго? Нахмурыўшыся, адказаў незнаёмец. Я мяркую, што вы не адважыліся б бегчы ў прысутнасці жанчыны. Памятайце, сказала мілэдзі, убачыўшы, што незнаёмец паклаў руку на рукаяць шпагі. Найменшае прамаручванне можа ўсё сапсаваць. Вы маеце рацыю, усклікнуў вяльможа. У такім выпадку едзьце, я з свайго боку паспрабую ехаць як мага хутчэй. І, пакланіўшыся даме, ён ускочыў у сядло, а яе фурман энергічна сцягнуў коней пугай. Такім чынам, абодва суразмоўцы на поўным скаку разышліся ў розныя бакі. Гэй, вашы выдаткі! Вымавіў гаспадар, чыя прыхільнасць да свайго госця змянілася глыбокай пагардай, калі ён убачыў, што той сыходзіць, не расплаціўшыся па рахунках. Заплаці яму, ёлуп! Крыкнуў незнаёмец свайму слузе, не спыняючы коня. І той, кінуўшы 2 ці 3 срэбныя манеты да ног уладальніка вясёлага млынара, паскакаў за сваім гаспадаром. Подлы баязлівец, вяльможа без гонару! Усклікнуў д'Артаньян, у сваю чаргу кідаючыся за слугой. Але рана зрабіла яго занадта слабым, каб вытрымаць гэта. Не паспеў ён зрабіць і 10 крокаў, як у вушах у яго зазвінела, ён адчуў млосць, кроў заслала яму вочы, і ён упаў пасярод вуліцы, працягваючы крычаць: «Баязлівец! Баязлівец! Баязлівец!» І ён і на самай справе баязлівец, прабурчаў гаспадар, набліжаючыся да д'Артаньяна і спрабуючы гэтай маленькай ліслівасцю памірыцца з маладым чалавекам. Як чапля з байкі паступіла з слімаком, якім яна пагарджала напярэдадні вечарам. «Так, подлы баязлівец!» – прамармытаў д'Артаньян. Але яна была вельмі прыгожая. «Хто яна?» – спытаў гаспадар. «Мілэдзі», – прамармытаў д'Артаньян і зноў страціў прытомнасць.
Ах, сказаў гаспадар. Я страціў 2 кліентаў, але застаўся адзін, у якім я ўпэўнены на некалькі дзён наперад. Выйгрыш кладзе 11 IQ. Варта памятаць, што 11 IQ гэта якраз тая сума, якая заставалася ў кашальку д'Артаньяна. Гаспадар разлічваў на 11 дзён зняволення па IQ у дзень, але ён не ўлічыў характар свайго госця. На наступную раніцу д'Артаньян устаў 5 гадзін і, без старонняй дапамогі спусціўшыся на кухню, папрасіў сярод іншых інгрэдыентаў, спіс якіх да нас не дайшоў, трохі алею, віна, размарына і, узяўшы ў рукі рэцэпт сваёй маці, падрыхтаваў бальзам, якім ён вышмараваў свае шматлікія раны, сам змяняючы павязкі і рашуча адмаўляючыся ад дапамогі якога б там не было лекара. Д'Артаньян у той жа вечар адправіўся на шпацыр і на наступны дзень быў амаль здаровы. Але, расплачваючыся за размарын, алей і віно, адзінае, што спажыў за гэты дзень юнак, які прытрымліваўся строгай дыеты, тады як жаўтлявы канёк паглынуў, па сцвярджэнні гаспадара, у 3 разы больш, чым можна было б здагадацца, прымаючы да ўвагі яго рост. Д'Артаньян знайшоў у сябе ў кішэні толькі пацёрты аксамітны кашалёк з 11 IQ, якія захоўваліся ў ім. Ліст, адрасаваны спадару дэ Трэвілю, знік. Малады чалавек узяўся за пошукі ліста з найвялікшым цярпеннем, зноў і зноў выварочваючы ўсе кішэні, корпаючыся ў сваім сакваяжы і зноў адкрываючы кашалёк. Але, калі ён прыйшоў да пераканання, што ліста не знайсці, ён у 3-й раз прыйшоў у такую лютасць, што гэта ледзь не каштавала яму новага ўжывання віна, алею і размарына. Таму што, убачыўшы, як гэты запальчывы юнак выходзіць з сябе і пагражае знішчыць усё ў вясёлым млынары, калі яго ліст не будзе знойдзена, гаспадар скапіў круцяк, яго жонка венік, а слугі тыя ж палкі, якімі яны карысталіся напярэдадні. «Мой рэкамендацыйны ліст!» — усклікнуў д'Артаньян. «Мой рэкамендацыйны ліст! Ці, клянуся святой крывёю, я заб'ю вас усіх, як птушак, як садовых стрынатак!» На жаль, была адна акалічнасць, якая стварыла сур'ёзную перашкоду для ажыццяўлення гэтай пагрозы. Яна заключалася, як мы ўжо згадвалі, у тым, што яго шпага была зламаная напапалам у яго першай бітве, пра што ён зусім забыўся. У выніку, калі д'Артаньян сур'ёзна ўзяўся за шпагу, ён выявіў, што ўзброены ўсяго толькі абломкам шпагі даўжынём каля 8 ці 10 дзюймаў, які гаспадар клапатліва ўклаў у ножны. Што тычыцца рэшткі клінка, то гаспадар млынара прыхаваў яе ў надзеі выкарыстаць для гаспадарчых патрэбаў. Але гэты падман, верагодна, не спыніў бы наш палкага маладога чалавека, калі б гаспадар не падумаў, што заява яго госця была цалкам справядлівай. «Але ўрэшце», — сказаў ён, апускаючы кончык свайго круцяка, — «дзе гэты ліст?» «Так, дзе ж гэты ліст?» — усклікнуў д'Артаньян. «Перш за ўсё, я папярэджваю вас, што гэты ліст для гаспадара дэ Трэвіля, і яго неабходна знайсці. А калі ён не будзе знойдзены, Трэвіль будзе ведаць, як яго знайсці». Яго пагроза давяршыла пазастрашванне гаспадароў. Пасля караля і кардынала гаспадар дэ Трэвіль быў чалавекам, чыё імя, мабыць, часцей за ўсё паўтаралася ваеннымі і нават грамадзянамі. Вядома, быў яшчэ бацька Жазэф, але яго імя прамаўлялася толькі прыглушаным голасам. Настолькі вялікі быў жах, які выклікаў сябар кардынала, парзваны шэрай правялебнасцю. Кінуўшы свой круцяк і загадаўшы жонцы зрабіць тое ж самае з венікам, а слугам са сваімі палкамі, ён падаў першы прыклад таго, каб сур'ёзна заняцца пошукамі страчанага ліста. «У лісце ёсць што-небудзь каштоўнае?» — спытаў гаспадар пасля некалькіх хвілін бескарысных пошукаў. «Каб чорт яго ўзяў! Думаю, гэта сапраўды так!» — усклікнуў гасконец, які разлічваў на гэты ліст, каб прабіцца пры двары. «У ім было маё шчасце!» «Іспанскі каштоўныя паперы?» — спытаў устрывожаны гаспадар. «Паперы на атрыманне грошай з дзяржаўнага скарбу яго вялікасці», — адказаў д'Артаньян, які, разлічваючы паступіць на службу да караля дзякуючы гэтай рэкамендацыі, меркаваў,
што зможа даць гэты некалькі рызыкоўны адказ, не схлусіўшы. «Д'ябал!» — усклікнуў гаспадар, не ў сілах прыйсці ў сябе. «Але гэта не мае значэння», — працягваў Д'Артаньян з натуральнай упэўненасцю. «Гэта не мае значэння. Грошы — нішто. Гэты ліст быў усім. Я лепей бы страціў 1000 пістоляў, чым яго». Ён не рызыкнуў бы больш, калі б сказаў 20 000, але нейкая юнацкая сціпласць утрымала яго. Раптам прамень святла асвяціў твар гаспадара, калі ён, нічога не знайшоўшы, аб чымсьці здагадаўся. «Гэты ліст не страчаны!» — усклікнуў ён. «Што?» — усклікнуў Д'Артаньян. «Не, ён быў скрадзены ў вас». «Скрадзены? Кім?» «Вяльможай, які быў тут учора. Ён спусціўся ў кухню, дзе ляжаў ваш камзол. Некаторы час ён заставаўся там адзін. Трымаю заклад, што ён яго скраў». «Вы так думаеце?» — адказаў Д'Артаньян, але без асаблівай упэўненасці, паколькі ён лепш, чым хто-небудзь іншы, ведаў, наколькі асабістым быў гэты ліст, і не бачыў у ім нічога, што магло выклікаць сквапнасць. Ні адзін з яго слуг, ні адзін з прысутных падарожнікаў нічога не выйграў бы, завалодаўшы гэтай паперай. «Вы хочаце сказаць, — працягваў Д'Артаньян, — што падазраеце гэта нахабнага вяльможу?» «Кажу вам, я ўпэўнены ў гэтым, — працягваў гаспадар. Калі я паведаміў яму, што ваша светласць пратэжэ спадара дэ Трэвіля, і што ў вас нават ёсць ліст для гэтага знакамітага вяльможы, ён, здавалася, быў вельмі устрывожаны, спытаў мяне, дзе гэты ліст, і неадкладна спусціўся на кухню, дзе, як ён ведаў, знаходзіўся ваш камзол». «Значыць, гэта мой злодзей, — адказаў Д'Артаньян. Я паскаржуся спадару дэ Трэвілю, а спадар дэ Трэвіль паскардзіцца каралю». Затым ён велічна выняў з кашалька 2 ЭКЮ і аддаў іх гаспадару, які праводзіў яго, трымаючы капялюш у руцэ, да брамы, і зноў сеў на свайго жоўтага каня, які без далейшых здарэнняў даставіў яго да Сент-Антуанскай брамы ў Парыжы, дзе ўласнік прадаў яго за 3 ЭКЮ. І гэта была вельмі добрая цана, улічваючы, што Д'Артаньян моцна загнаў яго ў канцы падарожжа. Так, гандляр, якому Д'Артаньян прадаў яго за 9 ліўраў, яны ж 3 ЭКЮ, не схаваў ад маладога чалавека, што аддаў за яго гэтую велізарную суму толькі з-за арыгінальнага колеру яго скуры. Такім чынам, Д'Артаньян увайшоў у Парыж пешшу, трымаючы пад пахай свой маленькі скрутак, і блукаў па горадзе, пакуль не знайшоў кватэру, якую можна было арендаваць на ўмовах, адпаведных яго сродкам. Гэты пакой уяўляў сабой нешта накшталт мансарды, размешчанай на вуліцы Фосуае, недалёка ад Люксембургскага палаца. Як толькі задатак быў выплачаны, Д'Артаньян пасяліўся ў сваёй кватэры і рэшту дня правёў за прышыванняў да свайго камзолу і штаноў узорыстай тасьмы, якую яго маці зняла з амаль новага камзола старэйшага Д'Артаньяна і таемна аддала сыну. Затым ён адправіўся на набярэжную Ферайль, каб прыладзіць новы клінок да сваёй шпагі. А затым пайшоў у Лувр, распытаўшы першага сустрэчнага мушкецёра пра месцазнаходжанне дома спадара дэ Трэвіля, які, як аказалася, знаходзіўся на вуліцы В'е-Каломб'е. Гэта значыць, у непасрэднай блізкасці ад пакоя, які здымаў Д'Артаньян. Акалічнасць, якая, відаць, служыла шчаслівым прадвесцем поспеху яго падарожжа. Пасля гэтага, задаволены тым, як ён паводзіў сябе ў мэне, не адчуваючы згрызот сумлення за мінулае, упэўнены ў сённяшнім дні і поўны надзей на будучыню, ён лёг у ложак і заснуў сном храбраца. Гэты сон, якім бы правінцыйным ён ні быў, прымусіў яго прачнуцца ў 9 гадзін раніцы. У гэтую гадзіну ён устаў, каб адправіцца ў рэзідэнцыю спадара дэ Трэвіля, трэцяй асобы ў каралеўстве, на думку бацькі Д'Артаньяна.